Кондрат Крапива, ядловец и дзеразай. Не першы раз у лесе рос гарэзлівы ядловец, што хоць каго ж задраўшы нос, калючкамі падловіць. Пералічыўшы 3 разы, чаго нібыта варта, пачаў ядловец дзеразы, ён строіць кпіны жарты. Павагу мне тут аддае расліннае ўсё царства, і людзі ягады мае збіраюць на лякарства. Я вунь які на 2 метры, а можа нават болей, а ты што марная трава, і поўзаеш па доле. Устаць не можаш на вяршок над махавой падушкай, і твой хвалёны парашок нікчэмная плывушка. Ты ім толькі попку пасыпаць, калі дзіця папрэе. Дык як такое паважаць? Мо хіба хто здурэе? Так дзеразу ён абражаў, пагардліва і груба, але таго не заўважаў, што сам расце пад дубам. Як скончыў сёння я складаць пад вечар байку гэту, мне захацелася сказаць тут пару слоў паэту. Калі звучыць твая струна пагардліва, нядбала, ты не глядзі на цвіркуна, глядзі лепш на купалу.